усе гэтыя прыгожыя словы про тое, што вось паважае Лукашенко жанчын, любіць жанчын, лічыць, што яны лепшыя, гэта ўсё толькі прыгожыя словы. Гэта не мае ніякіх адносінаў да рэальнасці. Зараз, калі вось выйшла чарговая група палітвязняў і жанчыны экс-палітзняволеныя расказваюць пра умовы, у якіх яны жылі, расказваюць пра у калоніях, у турмах, калі расказваюць пра іншых жанчын. Ну, гэта на самой справе, гэта жудасна, пра гэта чытаць, гэта слухаць, гэта немагчыма як бы уявіць, што такое можа адбывацца. Але тут, як бы мы ўжо пра гэта гаварылі, галоўнае для Лукашэнкі, для яго ўлады, галоўны крытэр, па якому ён як бы які ляжыць у падставе яго адносінаў да кагосьці, гэта лаяльнасць. І вось калі жанчыны лаяльныя, ну больш-менш там можа там нейкая, ну не тое, што падтрымка, тут же таксама, а вось я, напрыклад, зараз чытала, і вельмі добра, што незалежныя медыа пра гэта пішуць, такія маналогі жанчын, якія цалкам былі лаяльныя, якія цалкам жылі, жывуць так, як патрабуе беларуская ўлада, але яны таксама ў вельмі складанай сітуацыі. Так, яны на свабодзе, але яны не могуць знайсці працу, бо іх не бяруць з дзецьмі. На гэтай працы яны не могуць пракарміць сваіх дзяцей. Там, значыць, у іх у жыцці там няма ніякіх радасцяў, толькі вось як бы хатнія хлопаты, праца і гэтак далей. Гэта таксама ж вельмі паказальна.